Курыць – гэта ўдыхаць і выдыхаць дым нейкага рэчыва, пераважна тытуню. Курыць – гэта асноўнае слова для перакладу расейскага «куріць» і ангельскага «to smoke». Плюс маем наступныя аднакаранёвыя словы: курнуць, курэнне, курыльны, курэц і курчыха. Слова «паліць» з значэннем слова «курыць» пачало ўжывацца ў гутарковай мове пад уплывам польскай мовы і, магчыма, настрою, абы не па-расейску. Дадам, што ў нашых класікаў у беларускім інкорпусе няма аніводнага прыкладу ўжывання слова «паліць» з значэннем слова «курыць». Ну і ў канцы працытую мовазнаўцу Юрася Бушлякова. Цыгарэты і смаляць, і смокчуць, і медымяць. Люльку пацягваюць, смокчуць, папыхкваюць ёю. Як бачыце, паважанае гаспадарства, словаў нам не бракуе. А яшчэ больш карысных цікавінак, правілаў, парадаў, лаянкі і антытрасянкі вы знойдзеце ў маёй базе беларускай мовы па спасылцы ў апісанні гэтага відэа. Не курэце, не дымеце, а лепш гаварыце па-беларуску.